Беларусам не хапае свайго Навальнага, а вось Навальнаму ў Расіі не хватае беларускай грамадзянскай супольнасці. Гэтае выказванне я пачуў ад аднаго паважанага мною расійскага сацыолага. А сёння мы абмяркуем гэтае пытанне пра беларускую грамадзянскую супольнасць і нашы акалічнасці і падабенства з Расіяй з маім госцем, вядомым палітолагам і каментатарам Александром Класкоўскім. Прывітанне, Александр. Вітаю вас. Ну, ось як бы вы паставіліся да гэтага выказвання Мікалая Розава, сацыолага з Новасібірску, які досыць глыбока разумее стан расійскага, напэўна, грамадства, мала што можа быць пра Беларусь? Так, сапраўды, выказванне трапнае, тому что я пачну з другой часткі. Калі параўноўваць маштаб пратэсту ў Расіі, там ён узрушыў многіх аглядальнікаў, сапраўды даўно такога не было, десяткі тысяч ўсё ж таки выходзілі ў той жа Москве, але ж трэба ўлічыць, што Беларусь прыблізна ў 15 разоў меншая за Расію. І калі згадаць, што у нас у жніўні ў адным толькі Мінску выходзіла і 300 тысяч, і нават паводле некаторых падлікаў да паўмільёна, а таксама у іншых гарадах, нават не толькі гарадах, упершыню і ў мястэчках, і ў вёсках выходзілі людзі, то зразумела, што у Беларусі маштаб гэтых падзей быў непараўнальна большы, і невыпадкова іх сталі называць беларускай рэвалюцыяй. У Расіі да рэвалюцыі яшчэ далёка, і там адрозна ад Беларусі ўсё ж такі, я думаю, не такая пакуль што вялікая ступень непрымання рэжыму і асабіста Пуціна. Канешне, ўжо Крым наш адгарэў, але ўсё ж такі для многіх Пуцін застаецца такім расійскім бацькам. А ў Беларусі ўжо бацькам Лукашэнку ніхто не называе, акрамя вузкага слою вось тых, каго дасціпна празвалі паводле іх дурнаватага хэштэгу «Я бацькамі». Так што вось у гэтым вялікая адрознасць сітуацыі. Ну і што тычыцца лідараў, так сапраўды, адразу просіцца на вусны імя Святланы Ціхановскай. Дарэчы, апошнім часам пераважна ў сеціве, у Фейсбуку былі вялікія спрэчкі, ці варта Ціхановскай вяртацца ў Беларусь. Моя пазіцыя: не варта, і ўвогуле некарэктна ставіць на адну роўніцу Алексея Навальнага і Святлану Ціхановскую. З цэлага шэрагу прычын. Ну, самае галоўнае тое, што Ціхановская не абвяшчала сябе палітыкам, і яна заўжды казала, што яе задача проста быць такім таранам супраць Лукашэнкі, забяспечыць новыя выбары. А сумленныя і справядлівыя, натуральна. А Навальны, ён змагаецца за тое, каб быць прэзідэнтам Расіі. Александр, я якраз ваш апанент у гэтым сэнсе. Я лічу, што Святлане абавязкова трэба вяртацца на Беларусь. Іншая справа, калі. Але зараз я хацеў бы не пра гэта, а вось пра грамадзянскую супольнасць, якая ў гэтым выказванні, падаецца, як існуючая, само сабой, зразумелая рэч у Беларусі. Это раз. І по-другое, пачну, напэўна, з другога якраз. Ці не падаецца вам, што палітыка, пабудаваная на барацьбе з карупцыяй, так ці інакш вядзе да прататыпу Лукашэнкі? Калі адзіная станоўчая, ці там нейкая канструктыўная рэч у палітычнай праграме — гэта барацьба з карупцыяй, яна можа быць папулісткі прывабнай, але гэта лукашызм. Так, абсолютно з вами згодны. І я таксама, вось, калі разважаў над феноменам Навальнага, прасіліся вось гэтыя паралелі. Сапраўды, і, дарэчы, калі казаць пра тое, хто выходзіць на пратэсты, дык вось і маскоўскія аглядальнікі адзначаюць, што гэта такая нетыповая ліберальная публіка, а публіка болей простая, умоўна кажучы. Тыя, каго запальваюць вось гэтыя лозунгі пра карупцыю, пра палац Пуціна, як там
так, мы тут с хлеба на квас перабіваемся, а ў яго там, бачыце, гэты ёршык туалетны за 700 евро. Вось, кипит наш разум возмущенный, карацей, вось з гэтай катэгорыі публіка. А што тычыцца беларускага пратэсту, то зараз я дагавару, бачу, што вы хочаце нейкую рэпліку сказаць, што завершу свою думку, што тычыцца беларускага пратэсту, то гэта пратэст шмат у чым каштоўнасны. Вось цягам гэтых падзей, я думаю, што яны і не завяршыліся, таму леташнімі я іх не буду называць, цягам цяперашніх вось гэтых бурлівых падзей мы ўбачылі, што сапраўды выйшла на авансцэну дастаткова сталая, што было для многіх нечакана, грамадзянская супольнасць, якая змагаецца за каштоўнасці фактычна еўрапейскага кшталту. Хоць вось тая Тихановская и яе по-прежнему весь час подкрэсліваюць, асабліва, каб Москва там не касаворылася, што няма геапалітычнага складніку ў беларускіх пратэстах, але де-факта гэта пратэсты з жаданнем, каб у нас былі еўрапейскія стандарты, і матэрыяльныя, і каштоўнасныя таксама. Ну, напэўна, адназначна вось так кваліфікаваць нашыя пратэсты складана, і вы не станеце з гэтым спрачацца, напэўна. Вось можна параўнаць было б, скажем, электарат кшталту Навальнага у нас з электаратам хутчэй Ціханаўскага Сергея, які ўзняў вось гэтую частку публікі. І гэта зусім іншая публіка, чым тая, якая пацягнулася за Бабарыкам. І гэта досыць розныя па сацыяльнаму свайму стану, па каштоўнасцях людзі, але гэтым летам яны спалучыліся. І гэта дало такую сінергетыку. Ну, яшчэ можна дадаць некалькі, якія не падтрапляюць ні пад электарат Сергея Ціханаўскага, ні Бабарыкі, кшталту там усю старую апазіцыю. Увесь, скажем так, нацыяналістычны кластер, нацыянальны, наканаваны. І таксама частка, якая пацягнулася, ці адгукнулася, нацыпкала, так бы мовіць, вось сярэднім класам гэта пазначыць немагчыма, бо тут розныя аб'ёмы гэтых катэгорый. Гэта хутчэй вось новыя людзі, якія знайшлі сваё месца ў гэтым жыцці, у новых прафесіях, у новых галінах эканомікі, не вельмі разбіраючыся ў палітыцы, але прагнучыя пераменаў. І вось некалькі такіх сацыяльных плыняў сышліся і далі нашу рэвалюцыю, фактычна вось летам і восенню. Ці можна так глядзець на гэтыя працэсы? Так, безумоўна, вы дастаткова вось гэта трапна сфармулявалі наконт новага сярэдняга класу, наконт людзей, якія навучыліся абыходзіцца і будаваць сваё жыццё без дзяржавы. І дзяржава ім замінае. Асабліва такая вось анахранічная, напалову феадальная, я б сказаў, з элементамі султанізму дзяржава, якую мы назіраем у нас. Так што, сапраўды, вось гэтыя людзі, яны і працягваюць цяпер выходзіць на пратэсты ў лакальным маштабе. І, дарэчы, для мяне паказальна, што Лукашенко некалькі разоў казаў пра спробу буржуазнай ці дробна-буржуазнай рэвалюцыі. Ён вось нутром класавым нейкім пачуццём адчувае, і ён казаў, што вось я ж сам выгадаваў, маўляў, гэтых усіх айцішнікаў, гэтых яйкагаловых усіх. Цяпер, на жаль, у галіне эканомікі будзе поўны змрок, і ён будзе яшчэ мацней трымацца за гэту вось неэфектыўную дзяржаўную уласнасць. Вось гэтыя новыя страты, гэтыя новыя людзі, новыя беларусы, в нашым сэнсе слова, яны з'яўляюцца ворагамі рэжыму, бо ім не патрэбна гэта анахранічная сістэма. Ну, мне падаецца, што з Лукашенко і яго сістэмай больш-менш усё ясна. Мне не ясна адна простая рэч. Чаму мы да сённяшняга дня не перамаглі? І ў гэтым сэнсе, ведаеце, вось я б навярнуўся да лідараў і да нашай палітычнай верхушкі нашага пратэсту. Бо узначаліць увесь пратэст не мог бы ні Сергей Ціханаўскі, ні Віктор Бабарыка, бо да іх з усіх бакоў ёсць прэтэнзіі.
з боку нацыянальнай эліты, з боку культурніцкай эліты і так далей, нацыянальна накіраванай, наканаванай. Да іх прэтэнзіі там па іх поглядах, па іх выказваннях. З боку электарату Ціханаўскага, які хутчэй простыя людзі, якія незадаволеныя таксама узроўнем карупцыі, злачыннасцю і так далей, у іх ёсць прэтэнзіі да Бабарыкі, які там банкір, і ў гэтым сэнсе класавы чужды элемент для іх. Зноў жа, электарат Бабарыкі не вельмі добра ставіцца да той часткі, якая там калонамі пойдзе за Ціханаўскім. То бок, вось адсутнасць адной там ці некалькіх фігураў, якія былі б прымальныя для такіх розных плыняў у нашым пратэсце, у нашай рэвалюцыі, робіць гэты пратэст, скажем, самадастатковым, пратэст дзеля пратэсту. Ён не накіроўваецца на сапраўды разбурэнне рэжыму ці на пошук нейкай кампраміснай сітуацыі кшталту круглага стала, там, польскага і так далей. Сапраўды, тут увогуле пытанне, чаму вы не перамаглі, тут адразу хочацца сказаць, спытайце што-небудзь лягчэй. І увогуле ўжо адкручваць назад, думаць, як яно магло скласціся ў жніўні, гэта справа няўдзячная, але у прынцыпе там быў момант, калі сістэма вагалася і проста не хапіла досведу, не хапіла, калі хочаце, канцэптуальнай падрыхтоўкі, не хапіла нейкага выразнага плана тым, хто тады кінуў выклік сістэме. Было шмат такіх агульных лозунгаў патэтычных, і нават такія былі заявы, што план у нас ёсць, але мы не хочам яго выкладаць, не хочам афішаваць, каб не даваць карты ў рукі праціўнікам. Але адчувалася, што плану няма, і быў спадзеў проста на такую хаатычную плынь падзей, якая куды-небудзь і вынесе. І вось менавіта нават можна назваць 16-17 жніўня, калі быў пік пратэстаў, калі там Лукашенко прыязджаў на мінскі завод колавых цягачоў, яму проста ў твар крычалі «сыходзь», і тады захісталася, адчувалася вертыкалі, сілавікі яшчэ так нахабна сябе не паводзілі, таксама былі, відаць, збянтэжаныя. І Пуцін яшчэ не ўпісаўся за Лукашенко. Вось, магчыма, гэта была сітуацыя, калі, як казаў Ленін, што учора было рана, а заўтра будзе позна. І тут не змаглі тады страйк усе беларускія арганізаваць, а потым Лукашенко ўжо адышоў ад шоку і авалодаў гэтай сітуацыі. Таму я б яшчэ раз падкрэсліў, што патрэбна канцэптуальнае мысленне, патрэбен моцны план. Тут з іншага боку цяжка... Абодвымі рукамі вас падтрымоўваю ў гэтым. І мне здаецца, што цяпер ёсць пэўны разрыў паміж тымі, хто тут, у краіне знаходзіцца і болей цвяроза сітуацыю ацэньвае, і тымі, хто за мяжой. Зноў жа цяжка кідаць камень, іх выціснулі з краіны. Але мне здаецца, што там, па-першае, некалькі груп, яны робяць выгляд, што ў іх ёсць моцная каардынацыя, нават вось абвесцілі ў сераду, што ў іх ёсць нейкі супольны план перамогі, ні многа ні мала перамогі, план перамогі ў 2021 годзе, але мы ўжо за гэтыя мінулыя месяцы неаднойчы чулі вось такія, я б сказаў, шапказакідальніцкія лозунгі, і нават вось гэта ідэя ўсеагульнага страйку пры канцы кастрычніка, яна была нясхелай. І трошкі ўжо гэты вось рэвалюцыйны пафас гэтых, умоўна кажучы, апазіцыйных улётак, ён, я думаю, пачынае раздражняць частку тых людзей, якія хочуць перамен, якія знаходзяцца тут у краіне, якія разумеюць, што вось так наскокам і такімі лозунгамі звыклымі, шаблоннымі, тут праблему не вырашыш. Дзякуй, спадар Александр. Сапраўды, ностальгія па мінуўшчыне, плач па тым, што мы упусцілі шансы, гэта адна справа. Гэта трэба рабіць, каб пазбегнуць далей памылак. Але на сённяшні дзень, сапраўды, мой сённяшні суразмоўца Александр Класкоўскі мае рацыю. Нам патрэбна канцэптуальнае забеспячэнне нашай рэвалюцыі. Нам патрэбен план. Адзін для ўсіх і адзін для перамогі. З вами быў Владимир Мацкевич і мой госць Александр Класкоўскі. Да наступных сустрэчаў.